Пахвалёны Єсус Христос, паважаныя радыёслухачы, працягваем нашы паэтычныя вечарыны. Запрашаем, нагадваю я вам, мы да сябе ў студыю паэтаў, якія пішуць на хрысціянскія тэмы. І вось я нават сёння выступаю такая ў ролі рэкламадаўцы, рэкламую часопіс «Маладосць», дзе можна знайсці. Ну, я думаю, што ўсіх, па-першае, хто ў нас быў, а таксама і хто яшчэ не... Хто і не дайшоў да нашу студыю, але вось тут яны друкуюцца. Ёсць 4 нумар, 6 нумар. Але акурат дзяўчыны, которая у нас сёння ў студыі, тут няма. Так што мы эксклюзіўны матэрыял зараз выдаем. І таксама нагадую вам, што гэта прамы эфір. Можна тэлефанаваць нам, пісаць каментары ў сацыяльных сетках, задаваць пытанні. Ды хто ж у нас у студыі? Богдана Куталоўская, паэтка. Зараз я ўсё раскажу, што ведаю. Удзельніца хора «Прасфара». Вы, калі што, папраўляйце мяне, добра, Богдана? Мастачка па ткацтву. І тэкстылю. І таксама яшчэ, што вось асабліва мяне захапляе, удзельніца танцавальнага гурта «Капітэль», гурт, які танцуе старажытныя беларускія танцы тых часоў, которые... калі існавалі шляхецкія салоны. Все я так сказала, ці не, Богдан? Пачатак. Эх, глядзіце, каб я не у той кірунак не пераважыла свае пытанні. Богдана, але перадусім вы яшчэ да таго ж грэка-каталічка. У нас паэты абсалютна розных канфесій, вось ужо, ну і не скажу, каб мы спецыяльна так прытрымліваемся чарады, там каталік, праваслаўны, але вось ужо каталік быў, праваслаўная была, і цяпер чарга грэка-каталічкі, і таму давайте пачнем, мабыць, з гэтага, таму што мне здаецца, што кожны грэка-каталік у Беларусі гэта такі вельмі асаблівы чалавек. Это не тое, што ты нарадзіўся, так, і у сілу гэтага ты ўжо маеш нейкую канфесію, як твоя сям'я і гэтак далей. Вось проста раскажыце, як вы сталі, нарадзіліся ў такой сям'і, сталі грэка-каталічкай? Ну, гэта такі шлях доўгі быў. Хрышчаная была ў рыма-каталіцтве, але мая маці, калі жыла яшчэ ў Менску, пасля яна выйшла замуж, пераехала ў Бабруйск, там я ўжо нарадзілася. Тут у Менску яна хадзіла ў грэка-каталіцкую парафію, гэта якраз тут усё пачыналася, вось гэтае адраджэнне царквы. Але з-за таго, што ў Бабруйску не было парафіі, не было такой царквы, хадзілі ў касцёл, а вось я пасля паступіла, пераехалі ў Менск, і тут я ўвогуле даведалася, хто такія грэка-каталікі, што яны ёсць. Маці неяк запрасіла, прапанавала наведаць. Ну і так, шчыра кажучы, спачатку мне так было вельмі ўсё незразумела там. Я так трошку нават злавалася, навошта яна мяне сюды прыцягнула, там я нічога тут не разумею. А пасля так сталася, што мы паехалі ў Мадрыд на Сусветны дзень моладзі. Гэта быў 2011 год. І там я захапілася спевамі, менавіта візантыйскімі. Гэта было такое штосьці абсалютна новае, проста такія гармоніі раней нячутыя. І вось так паступова пасля пачала улівацца тут, жывучы ў Менску. Вось і так для мяне гэты абрад стаў такі больш родны, менавіта гэтая форма больш такая для мяне натуральная, поўная, вось так. Але ў дзяцінстве вы хадзілі ў касцёл, так? І для вас больш звыкла была менавіта? Ну, у самым дзяцінстве, канешне, гэта было не так часта, напэўна, больш на святы нейкія, а пасля ўжо, калі першую камунію прымала, то падрыхтоўка вось гэтая, тады больш стала хадзіць у касцёл. Дарэчы, з панядзелка мы пачынаем трансляваць шэраг лекцый, ну ці хутчэй за ўсё такі будзе зноў ж такі размова пра ўсходнюю літургію. Вось адрозненне і падабенства і сэнс рэкламуюсь. Нешта там у мяне такое амплуа рэкламадаўцы. Так, ну добра, тады давайте пачнем ўсё ж такі з паэзіі. І зноў жа другі чалавек, другі паэт, які да нас прыходзіць, паэтка, кажа, ну слабенькая я такая паэтка, што гэта зусім не паэтка. А потым чытаеш вершы, ой. Чаму, адкуль такая сціпласць, чаму вось? Што такое? Што перашкаджае называцца з гонарам, так, паэтка, так, пішу на хрысціянскія тэмы. Нічога такога не сканчвала, ніякіх філалагічных
універсітэтам, што называецца. Ну і вершы ў мяне, ў прынцыпе, няшмат. То бок яны з'яўляюцца час ад часу па настроі. Вось, іх у мяне зусім няшмат. І хутчэй для мяне паэзія гэта такі спосаб хутка адразу выразіць нейкія адчуванні. Вось нешта вельмі там яскрава адчулася, і гэта нараджаецца, выплёскваецца ў некалькіх радках. І пасля ўжо гэта доўгая праца ў мяне, звычайна, калі гэта ўсё напаўняецца, абрастае новымі словамі. Ну, але вось менавіта гэты момант, вось гэтыя першыя радкі, гэта такі хуткі спосаб выразіць, таму што ў мастацтве не атрымаецца так вось адразу выплеснуць усё. Мастацтва, асабліва тэкстыльнае, патрабуе часу, так. А што вось якія гэта эмоцыі? Я заўсёды думала, што вершы нараджаюцца ад моцных эмоцый. Гэта вось каханне, да, так штосьці такое. Но не, кожны, хто сюды прыходзіць, расказвае, што гэта хутчэй гульня, супадзенне, вось такая выпадковая нейкае ўражанне, вось, альбо такая выпадковая рыфма. Так класна атрымалася. Вось што як у вас? Гэта ўсё ж такі моцныя пачуцці, якія патрабуюць выразіць сябе ў вершы? Ці гэта таксама такой больш гульнявы пачатак? Усё ж такі гэта нейкія моцныя перажыванні, і вось менавіта, вершы я пісала, в прынцыпе, заўсёды з дзяцінства, але дзіцячыя вершы гэта зразумела, гэта штось такое простае, зусім жартаўлівае. Пасля школа гэта вершы пра непадзеленае каханне, хочацца адкінуць гэты перыяд і не глядзець гэтыя вершы, таму што яны такія прымітыўныя. І вось зараз такі сталы перыяд, і гэта менавіта пачуцці ўжо не звязаныя з нейкім негатывам, сумам, а хутчэй гэта, наадварот, нейкія цёплыя перажыванні, нейкі кантакт з Богам. І тады наступнае пытанне. Амаль што кожны паэт супраціўляецца словазлучэнню хрысціянскія паэты. Як у вас з гэтым словазлучэннем? Ці выдзялялі б вы вось менавіта ў асаблівую такую групу паэтаў, якія пішуць на хрысціянскія тэмы, працуюць з хрысціянскімі вобразамі, ці таксама казалі, як так, уся паэзія, яна духоўная? Цяжка, я пра гэта ўвогуле ніколі не думала. Напэўна, на сваіх вершах. Вось вы падзяляеце так? Вось гэта такія вершы, гэта іншыя, ці яны ўсе ў вас ідуць так аднолькава? Вось зараз апошнім часам, в прынцыпе, ідуць аднолькава. Хрысціянскімі іх назваць, я б не назвала, хутчэй, духоўныя, можа быць. Такое словазлучэнне. Бываюць, рэдка там прыкідвалася пару вершаў, менавіта пра нейкія там асабістыя больш перажыванні. Вось. Такім чынам нешта. Карацей, духоўная паэзія ўсё ж такі, да? Так. А што натхняе? Што гэта? Гэта можа быць абсалютна ўсё. Напрыклад. Такі вельмі эмацыйны чалавек, і ў мяне проста захапленне можа выклікаць самая дробязь, там прыгожая поўня, нейкі там краявід, і ўсё. Мне там можа настолькі там перахапіць дыханне, таму што я адразу такія вось гэтыя моманты якраз такі еднасці з Богам, што вось гэта як цудоўна гэта Бог стварыў. Вось мы тут жывем. І проста нават слёзы могуць навярнуцца. Прыгожа. А давайце праілюструйце. Я маю на ўвазе не слёзамі, так, не слязьмі, але вершамі. Нейкім вершам? Так. Зараз трэба падумаць такое, што больш сюды падыдзе. Так, Вялікдзень быў ужо, ў прынцыпе, даволі даўно, але ўсё ж такі пачну тады з гэтага верша, з такога, такія таксама вось гэтыя першыя радкі, гэта так адразу вярталася у нядзелю якраз, васкрасення ўвечары, і вось нейкія такія прыйшлі вобразы, вось іх пачалося, развілася. Спрабую. Христос воскрес,
Дощ шапоча па стомленых рэйках. Свет ачышчаны усміхаецца. Вейкі ад святла і гарачыні трапечуць. Раніцы стаюцца збаўленне сведчаннем смерці наўскос. Хто крыж свой панёс, сустрэне Сымонаў кірынейцаў і спачывання поўных веранік. У сэрцы напрыканцы застануцца яны, бо знік цень Пілатаў, Юдаў, крыўдаў, маны, ачышчаны лёс. Дарунак нябёс, брама на розхрыст, ласкай спадае прычасце для верных і прагнучых. Уваскрасае душа ад датыканняў гаючых, спяваючы, сэрцамі вуснамі свет лучыцца, словам, што ўсё працінае наскрозь. Христос уваскрос. Моцна. Слухайце, а якая мова у грэка-каталіцкай імшы? Беларуская. Беларуская мова? Вось, Так. і вы размаўляеце заўсёды па-беларуску, ці не? Ці гэта... Беларуску вось цалкам, каб размаўляць, я пачала з мінулай зімы. Дагэтуль то так па-беларуску з тымі людзьмі, якія са мной размаўляюць па-беларуску. Вось мінулай зімой я так вырашыла, што беларуская мова — гэта такая важная часціна маёй унутранай цэласнасці. І што пераключацца так досыць складана, нейкае ваганне то туды, то сюды, што беларуская мова, яна прыгожая, яна нам дадзеная, не проста так мы тут жывем. Ну, яна мне вельмі падабаецца, яна мілагучная, яна ёмкая. Ці ёсць у вас вершы пра мову? Не, няма. Няма? Я думала, што ў кожнага паэта ёсць вершы пра мову. Ну, я ж кажу, не паэт. Так, добра. Скажыце, Богдана, калі ласка, вось як паэты стасуюцца са сваімі слухачамі? Нават прыхільнікамі, хацела сказаць, ну, але слухачамі. Ці гэта важна? Ну, як зноў кажу, я не вельмі такі паэт. І, шчыра кажучы, мае вершы бачыла вельмі маленькае кола людзей, толькі самыя блізкія. Ну, і там вось на нейкім шляхецкім салоне, можа, пару вершаў чытала, а так на нейкую шырокую публіку ніколі нічога не дэкламавала. Зараз шырокая публіка, вы адчуваеце гэта? Так, мяне гэта бянтэжыць трошкі. А што ж за шляхецкія салоны? Вось я зачаплюся за слова. Ну, вось гэта і ёсць, атрымліваецца такая нейкая рэканструкцыя, вось якраз такі танцаў 19 стагоддзя пачатку. І салоны гэта не толькі танцы, але і музычныя нумары, і чытанне вершаў, ну, менавіта больш класікаў тых перыядаў. Ну, і вось быў нейкі салон, дзе той, хто піша, таксама прачыталі некалькі сваіх вершаў. І што вы там чыталі? Таксама Ну, на тэму Не, там якраз рэлігійную? Я такі, вось думаю, што там так. якраз такі была вясна, і таму веснавы верш я чытала. І там вы рэканструюеце танцы менавіта перыяда 19 стагоддзя, Пачатку так? менавіта, Пачатку 19. так. Можаце расказаць падрабязней? У меня просто такая асабістая цікаўнасць. Што за танцы? Хто гэтым увогуле ўсім кіруе, хто гэта робіць і для чаго гэта, з якой мэтай? І ці шмат вас? Ну, нас, в прынцыпе, дастаткова, можна больш за ўсё. А кіруе гэтым цудоўная дзяўчына, моя лепшая сяброўка Вікторыя Чаплева. Вось яна з'явілася, калі ў нашай царкве, гэта было ўжо даўнавата, так, напэўна, гадоў 5 таму. І якраз такі матушка і прапанавала весці гэтыя танцы, калі яна даведалася, што яна імі займаецца. І вось так паступова пачалі хадзіць. Вось, да, больш сур'ёзна пасля, да, і салоны арганізоўваць, нейкія балі, і нават у музеях розных выступы. І у вас такія сукенкі? Так, мы пашылі Шыкоўныя сукенкі. самі. Ну, не, у швей. І што гэта за танцы? Ну, абсалютна розныя. Ну, канечне, самы такі, напэўна, вядомы танец тых часоў паланэз, якім адкрываліся балі. Гэта мазуркі, да іх мы, праўда, яшчэ не дабраліся. Гэта разнастайныя кантрадансы, гэта такая форма танцу, дзе хлапцы-дзяўчаты становяцца ў шэрагі насупраць адзін аднога. Таксама катыльёны. Гэта калі становіцца такім як бы квадрацікам 4 пары. Кадрылі. Хоць штосьці знаёмае. А як у вас хлопцамі?
Вось якраз таки все вельмі Все добра. вельмі добра. Часам Сур'ёзна? бывае, што наадварот не хапае дзяўчат. Нічога сабе. То гэта не характэрная такая сітуацыя, ведаеце, для танцавальных всякіх мерапрыемстваў. І там жывы гук? Ці гэта запісы? На рэпетыцыях гэта запісы, канешне. На выступах часцей за ўсё запісы, але мелі таксама досвед і выступы пад жывую музыку. І вы запрашаеце ўсіх туды, так? Канешне, вельмі адкрыты. Так, да нас каталікаў. ходзяць абсалютна прадстаўнікі розных канфесій. Цікава, трэба будзе зайсці. Ну і ўвогуле грэка-каталіцкая царква, іншымі словамі уніяцкая, гэта ж ёсць як бы такая еднасць канфесій менавіта, ну і таму вельмі адкрытая на ўсіх. У нас, звычайна, у праграме ёсць музычная паўза. Но я не буду рабіць яе, таму што вы прыйшлі з нават не адным інструментам і сказалі, як пойдзе. Дык вось гэта такі намёк. Вы думаеце, што пойдзе? Што ўжо ўсё пайшло як трэба. Ну, сыграйце нам што-небудзь. Ну, ёсць у мяне адна песенька на ўласныя вершы. Ну, і яна мне нарадзілася адразу як песня. Трошку тады распавяду. Ну, адразу скажу, не такі круты ігрэц на гітары. Ёсць у мяне сябр, які акампануе звычайна. Вось. Таму я ўяўлю, што тут проста нейкі тады кватэрнік, каб нейкім проста пераборчыкам штосьці зайграць. А песня гэта нарадзілася напярэдадні Дня волі. Нейкі такі былі моцныя перажыванні. Гэта ў мінулым годзе было. Вось неяк усё так наклалася. І таксама яшчэ ладзілі тады такія постныя сустрэчы, гэта быў вялікі пост. І была вельмі моцная сустрэча, шмат было пасля сведчання, менавіта, што яна кранула ўсіх. Мяне ў тым ліку, і такое было вось адчуванне некалькі дзён пасля сустрэчы, што я дыхаю не праз нос, у мяне паветра ў грудзі ўваходзіць, а вось адразу праз сэрца неяк так. І вось на гэтай хвалі так і стварылася песня. Ну, менавіта вот гэта, што называецца, проста прыйшло. Гэта, ну, не ад мяне. Я паспрабую, канешне. Саромеюся трошку. Найдорожейший дар супокою теплом наполняє душу і тіло. Ён може чароўнай бясчутнай ракою разліцца, напоўніць сабою свет цэлы. Ён можа прабіцца парасткам кволым у кожным всесмяглым блукаючым сэрцы і дрэва ўзрасці ад карэняў да кроны найпрыгажэйшым, што не наглядзецца. О супакою дар, прыйдзі здыміць цяжар граху, турботу, болю, сумневаў. Ты нас вядзі да мар праз непрагляднасць хмар шляхамі, што зносяць на неба. Спрэчкі, спыняцца войны, і спыняцца людзі ў бегу адвечным, і кожны сябе адчуе лёгкім ды вольным, і простымі стануць мудроныя рэчы. О супакою дар, прыйдзі здыміць цяжар граху, турботу, болю, сумневаў. Ты нас вядзі да мар праз непрагляднасць хмар шляхамі, што зносяць на неба.
душой, здольна кожна хоче, тады зможем мы все узяться за руки, с усмешкой зернуться один одному в очи. Супокою дар, прийти стимиться жар, раху турботу полю сумневаў. Ты на свяце тамар, праз непрагляднасць хмар, шляхами, што зносяць на неба. Почула я душой, як хтосьці любы свой дакрануўся. О, мой супакой, цябе даругу я Беларусі. О, мой супакой, цябе даругу я Беларусі. О, мой супакой, цябе даругу я Беларусі. Гэта была Богдана Куталовская, і у меня есть такое подозрение, што нідзе нашы слухачы ў прынцыпе не могуць паслухаць Не могуць. гэты спеў. Няма запісу, няма дыскаў, Нема нічога. няма нічога. Так што уяўляеце сабе, вось толькі тут і зараз многія такую магчымасць мелі паслухаць гэты спеў, вельмі прыгожы. Дзякуй вялікі. І што вось хацела запытацца, вы сказалі, што прыйшло да вас гэта. Так. Гэта заўсёды так? Ну, вось гэта прям цалкам прыйшло і музыка, і ўсё. Ну, першыя радкі вершу, яны звычайна, да, прыходзяць нейкія словазлучэнні, а вось астатнія прыходзіцца ўжо дапаўняць самой. І часам яно так і не дапаўняецца, застаюцца гэтыя першыя накіды. Шмат такіх у вас вершаў, да? Недапрацаваных ці як? Ну, вельмі шмат, вось проста менавіта такіх момантавых двух радкоў. Эскізы. Так, можна так назваць. Так, перад тым, як яшчэ да хора перайдзем, я яшчэ пра паэзію запытаю. Ці вы падтрымліваеце сувязі вось з тымі маладымі паэтамі, которых таксама цікавяць гэтыя тэмы? Ці чытаеце іх? Ну, чэсна. Складанае пытанне. Ну, я тады прачытала, канешне, тых, хто друкаваўся таксама ў нумары часопіса маладосці. Там якраз-такі была такая падборка аўтараў менавіта вось з духоўнай паэзіі. Ведаю, тады Аксана вось якраз так і планавала тады зрабіць. А чаму гэта так? Не натхняюць іншыя паэты, атрымліваецца, ці як? Вось чаму няма такой, як бы, цікаўнасці да таго, што ж у іншых? Ну, чытаю тое, што как бы трапляецца дзесьці так момантава, а наконт натхнення, ну, заўсёды лічыла, што і ў мастацтве таксама, ну, ёсць такая штука, што лепей як бы менш глядзець на іншых, бо можна так проста, ну, нават неўзнак штосьці пераняць, сплагіяціць трошку, бо яно так мае уплыў. То бок гэта сапраўды так? Ну так, все ж таки. А з класікамі беларускай паэзіі, напрыклад, ці сусветнай? Як у вас таксама такое? Не хачу плагіяціць. Ну, не, чытаю, конечно, часам. Вельмі люблю Барадуліна. Вось тады набыла нават яго даўно-даўно зборнік ксты, вельмі так зачапілі вершы, а сусветнай паэзіі вось таксама так адносна нядаўна, гэтай восенню нек так зачапіў верш Рылькі, і таксама захацелася адразу так нейкае такое проста вось хачу набыць зборнік. І набыла тады якраз такі перакладзе на беларускую мову серыі паэты планеты. Вось якраз такі такая духоўная таксама паэзія, вельмі цікавая. Ну а так не шмат чытаю, в прынцыпе, паэтаў. Вось што так трапіцца менавіта. А ці натхняе вас Слова Божае? Вось, напрыклад, Біблія, ці там што пачуеце на імшы, ці як гэта правільна даць, на службе правільна казаць, літургію, так? На літургію. Так.
Ось такія моманты. Ну, абсолютно по-рознаму. То бок прыходзіць проста бывае часам адкуль не чакаеш, напэўна, нават. По-рознаму абсалютна. Нейкія, ну, штосьці можа зачапіць, трапіць у сэрца, можа там нават вылежацца, і пасля з гэтага штосьці узнікне. Ну, яшчэ хачу вершык. Яшчэ вершык. Так. Добра. Так. Ну, ось якраз такі. Тут нядаўна такі быў час навальніц. Якраз такі ёсць з гэтым звязаны верш. Ён сыходзіць навальніцай, залевай ачышчальнай, змывае сутыкненні, датыканні па праве бацькоўскім даўнім, каб пасля нарадзіцца кропляй у сэрцы, гатовым, прымальным. Яго дыханне як вецер, і ўладарны, і ціхі, што вее, дзе хоча дыхае, засевы здзімае і парасткі пыхі, каб глебы расквецілі, светлыя росы, паціху, пакрыху. Яго голас узносіць, яго словы грымоты, дварамі, сваім магутным рокатам, дазвання, руйнуюць сумневы, згрызоты, граху адгалосся, прыводзяць да ранку, да вечных дабротаў. І яго аблічча маланка, абрысы няўлоўныя, што свеціць, надзеі для ўсіх палонных у свеце, што недаверам напоўнены, і глорыяй яркай, хто ў цемры зблудзіў, становіцца вольным. Ён прыбывае ва ўсім, ён пяшчотна кратае, стварэнне, кроплямі, словамі праўды, праменнем, цеплынёй багатым, павевам сваім. Ён адкрывае краты, да сябе запрашае, да хаты. Вось вы дакладна так адрозніваеце песню ад верша, таму што вось гэта вельмі меладычна. Заслухоўваешся вось менавіта як слоўца, так як песня ліецца, правда? Дзякую, што спадабалася, прыемна. Ну, люблю вельмі гуляцца словамі, гукамі, рытмам таксама. Алітерацыя вось просто так. Я просто як уже філолог слухаю і чую. І гэта павінна быць менавіта, вы сказалі, што адразу песня, вот адчуваеце, ці ёсць такі прыклад, калі спачатку быў верш, а потым напісалася музыка? Было адзін раз такое. Пачаўся як верш, і пасля зразумела, што так, гэта, напэўна, будзе прыпеў. І ўсё так неяк далей ўжо дапісала як песню. А можаце узгадаць, ці даўно было? Не, лепей не трэба. Недапрацаваны яшчэ. Ну добра, давайте тады да музыкі пяройдзем. Добра. Хор праз фара. Гэта царкоўны хор. Так, міжпарафіяльны хор. Грэка-каталіцкі. Так, то бок там спяваюць людзі, якія ў нядзелю ходзяць на літургіі па розных парафіях, і там такія мясцовыя хорыкі. А дзе гэта ўсё адбываецца? Вось, ну, хор сам гэта збіраецца дзе? Чырвонка весяле? Не, хор збіраецца на рэпетыцыі. Ну, ось апошняе такое месца рэпетыцыі — гэта парафія святога і праведнага Язэпа. І вы там спяваеце. Ці ёсць у мяне проста прафесійная цікаўнасць? Мы заўсёды шукаем новыя спевы. Ці ёсць у вас запісы? Так, ёсць. Ёсць самы там першы быў дыск, мне там яшчэ не было. Гэта акафіст да Жыровіцкай Маці Божай. Таксама ёсць дыск багародзічных спеваў, мне там таксама яшчэ не было. І апошняе, што запісвалі, гэта калядныя спевы, але там па шэрагу абставінаў дыск так і не выйшаў. І вось пасля гэтага раства якраз такі частку спева выклалі на YouTube, менавіта калядных. А ўвогуле прасфара была тут у гасцях. Так. Так, і тут менавіта таксама спевы гучалі розныя калядныя. А вы яшчэ, акрамя гітары, яшчэ нейкі інструмент прынеслі, так? Так, у мяне яшчэ блокфлейта ёсць. Ну, калі што, гэта апошні інструмент, тут не цэлы аркестр, не хвалюйцеся. Рады слухачы, ну, то зайграйце? Так, ну, ўвогуле блокфлейта — гэта такі інструмент не надта сольны, вось. Ну, але так проста для антуражу што-небудзь зайграю. Зайграю я музыку якраз такі пачатку 19 стагоддзя. Гэта музыка да аднаго танцу, які называецца «Дзірка ў сцяне». Тады проста каротенькі фрагмент зайграю, проста
каб пачуць, як гэта гучыць. Пригоже. Дзякуй. Не скажу, каб захацелася затанцаваць адразу. Так. Ці можаце вы сказаць, што мастацтва па ткацтву, так? Па тэкстылі. Па тэкстылі. Гэта ваше ўжо такое вызначэнне, калі вы дакладна ведаеце, што вось гэта я, Так. гэта маё. Таму Так, што могу гэта ваша сказаць. адукацыя такая была, ці што? Гэта была мая адукацыя, але таксама быў такі перыяд, вось якраз такі адразу пасля сканчэння адукацыі, такі час, напэўна, год, калі проста гэтым абсалютна не займалася. Там размеркаванне, іншыя абавязкі. І вось за гэты час я зразумела, наколькі для мяне гэта дарагое, наколькі гэта маё, наколькі я люблю гэты матэрыял. І зразумела, што гэтым я і хачу займацца. І ў якія рэчы гэта ўсё выліваецца? Што гэта? Тэкстыль гэта такая ўвогуле вельмі шырокая сфера, гэта безліч тэхнік, гэта ткацтва таксама разнастайнае, гэта габелены, то бок гэта ручное ткацтва, таксама ткацтва на кроснах, паясы, то бок нейкія больш народныя тэхнікі. Гэта батык, гэта валянне, вышыўка, то бок гэта, ўсё ж проста тэкстыльнае, так. І ўсім вы гэта валодаеце, так? Так. Всімі гэтымі тэхнікамі. І дзе гэта выкарыстоўваецца? Вось як для стварэння там сукенак, я зразумела, для танцаў, так? Ці не? Гэта яшчэ як аздоба, бо тэкстыль гэта ўсё ж такі не мадэліраванне. Шыць я планую, хачу, але пакуль гэтым не займаюся. Гэта такія нейкія выставачныя працы, а таксама гэта як рамесніцкая праца, нейкія ўпрыгожванні. На продаж, так? Так. Таксама. І ўпрыгожванні нават? Так, вось гэтым якраз зараз актыўна займаюся. 19 стагоддзя ці сучасныя? Розныя. Розныя? Абсалютна. А што вас натхняе вось менавіта ў упрыгожваннях? Вы як любіце разглядаць, так? Штосьці карцінкі, ці як? Як гэта прыходзіць менавіта ў гэту сферу, вельмі прыкладную, такую ручную ўжо? Вельмі такая для мяне бясконцая крыніца натхнення, і самая, напэўна, вялікая гэта прырода. Бо гэта проста самае натуральнае, што ёсць. Гэта колеры таксама, самыя натуральныя матывы. Гэта проста такая бясконцая крыніца, адкуль можна чэрпаць і чэрпаць. І ў вершах? І ў вершах таксама. Вось, бачыце, цікава. Прыродны які-небудзь верш тады можна зачытаць? Няма? Не ведаю, умоўна все так прыродна, нейкія матывы, яны паўсюль гучаць. Таксама, можа быць, тады такі адзін з натхняльных рэчаў з прыроды, гэта неба зорнае, вельмі заварожвае, і вось якраз такі ў вершах так часам гэтыя матывы гучаць. Таму, можа быць, штосьці з гэтай тэмы. Штосьці загубілася. Тады прачытаю такі першы каротенькі вершык, з якога якраз такі вось такі пачаўся гэты нейкі этап паэзіі, бо вось падчас навучання якраз такі трошку зусім адклала гэта, бо іншая была мова выражэння мастацкая, і часу так не было асабліва, то бок усё выражалася менавіта вось у гэтых творах тэкстыльных, і
вось з гэтага невялічкага вершыку і больш-менш такі пачала зноў патрошку пісаць. Сёння яскравая поўня, вялікая мядзведзіца на палову неба. Сёння ўдосталь штодзённага хлеба. Сэрца, яму б дзе сагрэцца. Напэўна, утульна невідушчаму арыёну, далёкаму, іншасветнаму, чужому. Думкі мяняюць настрой, накірункі, няспынна бягучаю ракою. Але нада мною зорнае неба спакою. Слухайте, ну я вам задам такое даволі прымітыўнае пытанне. Ці прыналежнасць да канфесіі з'яўляецца галоўным вызначаючым нейкім для таго, каб сябраваць з чалавекам? Ці мець стасункі з ім? Вось як у вас гэтым? Абсалютна не. Не пытаецеся, так? Хто? Вось, можна нават і атэіст, нявернік, там не мае значэння гэта, так? Не. Таму што, ну, вось у мяне такое адчуванне ад вас, што у вас проста ўсё жыццё пранізана такім адчуваннем Бога і, ну, не падзяляеце, так? Вось тут... Ну, гэта не заўсёды так было. А цяпер правільна ў мяне адчуванне ці зараз, не? в прынцыпе, так. Спадзяюся, што гэта сапраўды так. А што значыць не заўсёды было? А калі гэта... Як можаце такі вось вадараздзел? Сведчанне. Сведчанне, так. Гэта было перад пяцідзясятніцай, напэўна, ўжо 2 гады таму, могу памыляцца. Ну, увогуле, да гэтага магу сказаць, што такое, напэўна, была такая мёртвая даволі вера, проста там выконванне там прыказанняў нейкіх царкоўных, патрэбны час літургія, споведь, але не было вось нейкага такога агню, адчування нейкага, і вось проста так пачало гэта мяняцца, проста нейкае прайшло перасэнсаванне усяго мінулага. І вось проста такі быў такі перыяд тады ломкі нейкай, перабудовы ўнутранай, такі балючы, складаны перыяд, але пасля вось такое проста на Тройцу менавіта такое аднаўленне. 2 гады ўжо, так? Ну, магу памыляцца, но, па-мойму, так. Ну, я просто не ведаю, што тады казаць, таму давайте вось гэтыя паўзы запаўняць музыкай. Калі можаце, ці вершамі. Ці вершамі, вось на выбар. Ці музыка, ці вершы. Лепей вершамі. Так. Можа, тады яшчэ пра зорнае неба. Такі родны вобраз нейкі для мяне. Так. Верш таксама натхнёны гэтым вобразам зорнага неба, і якраз гэта нарадзілася, калі мы былі у Вільні хорам на запісу дыску, і вось гэта такі быў такі цяжкі дзень працы, і пасля мы ішлі такія акрыленыя, што ўсё скончылася, ўсё атрымалася, быццам бы. Вось. Зорнае неба над галавою, брамы міласэрнасці, брамы спакою, сённяшняй ноччу, адчыненыя відавочна. Вялікая мядзведзіца засынае. У веры, упэўненасці, падспевы з раю аб тым, што просьбы прыме сэрца любові носьбіт. А брама ж адчыненая заўсёды для кожнага, хто ў веры пад іх прыходзіць, адказу прагне на даўно зададзеныя пытанні. Воля і ласка прыйдуць абавязкова, бо бачныя намеры, бо ўжо гатовы, бо ясная панна усміхнулася з вострае брамы. Скажыце, вы б хацелі аформіць гэта ў нейкі зборнік ўсё ж такі, ці гэта заставіць менавіта на гэтым узроўні? Штосьці накаціла, напісаў і ўсё. Не думала пра гэта. Не думалі яшчэ, не сур'ёзна? думала. Не хапае вершаў, ці проста яшчэ не аформілася вось як штосьці суцэльнае такое? Ну, няма такой мэты, напэўна, ну, вершаў таксама мала. Ну, мала гэта колькі? Ну, не ведаю, 20 набярэцца, не? Усяго 20 вершаў, так? Ну, ці, так. ці 20 такіх, за которые не сорамна? Ну, вось, в прынцыпе, стараюся якраз такі пісаць тое, за што не сорамна, то бок усё мінулае адкінута, закрыта, а за гэта збольшага не сорамна, бываюць такія нейкія больш простенькія, но іх усё роўна няшмат.
Ну, не ведаю. Я вам просто жадаю, чтобы іх было так, чтобы і яны аформіліся, і чтобы мы мелі нейкую такую магчымасць не толькі на хвалях это пачуць. Дарэчы, мы запішам яшчэ вашы вершы, так? Дзякуй. Пасля ўжо праграмы. Вось. Ну, але каб гэта было просто штосьці такое матэрыяльнае. Просто жадаю вам. Не ведаю, не вам, сабе жадаю. І всім нашим радыёслухачам. Просто я гляджу, што мы ўжо амаль што ўсё, 40 хвілін, так што будзем развітвацца. Скажыце што-небудзь прыгожае на ці вершаванай, ці прозай напрыканцы нашай праграмы. Ну, можа быць, яшчэ адзін вершык прачытаю, такі апошні. Для мяне такі таксама адлюстраванне якраз такі сённяшняе такое ветранае надвор'е, таксама, я так думаю, трапіць. Ну і чаго пажадаць? Гэта, напэўна, часцей спыняцца, адчуваць гэты супакой, лавіць гэты супакой, слухаць, што Бог у сэрцы прамаўляе. Супакою жадаю, бо вось адчула менавіта нядаўна якраз такі, што вельмі цяжка ў горадзе жыць, бо тут усё неспакойна, мітусня, а на прыродзе нейкая такая чысціня і яснасць. І, ну, зразумела, што вось гэта горад, яго варта абмяжоўваць, адкідваць, што гэта не я, гэта горад. І вось жадаю менавіта слухаць сябе, спыняцца, адкідаць увесь гэты шум, усю мітусню. Супакой панскі няхай заўсёды будзе з вами, так, як у нас кажуць. Ну, давайте яшчэ верш. Такі цёплы верш. Калі вецер гудзіць, калі свішча зацята, блытае валасы і думкі, варта вяртацца да хаты, варта шукаць пуцяводную ніць у жыццёвых карунках. Бо абрысы гараць, бо абрысы завуць з неба пранізліва сіняга. Варта ўзняць галаву ды паглядзець на нябесную раць цераз хмараў засілля. І зарысты карэц, і знічак гульня сее іскры ў змроку вехамі. Вее вясной спакваля, вее цяплом, зяе зорны вянец над роднымі стрэхамі. Мёд, імбір, цынамон, шэпча вецер з усходу, з вокнаў дзверу святло ліецца. Крочу ўгору па сходах, дух, цела пяе. Так імкнуся дамоў, да цябе, там, дзе сэрца. Дзякуй, Богдана. Будзем ужо развітвацца. Час абмяжоўвае нас. За эфір, што запрасілі. Слухайце, радыёслухачы, вершы Богданы на нашым радыё. Мы зараз запішам яе і будзем пускаць у эфір. Я думаю, што вы будзеце атрымліваць асалоду. Пахвалёны Езус Христос.